Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Сённяшняй Еўхарыстыяй распачынаем трохдзённы абыход пасхальнай таямніцы, мукі, смерці і ўваскрашэння Бога чалавека, Езуса Хрыста. Пасха абазначае пераход анёла панскага, які захаваў сыноў Ізраіля і пакараў усё, што было першародным у Егіпце. Гэта пакаранне змусіла фараона адпусціць выбраны народ з егіпецкай зямлі. Гэта быў пераход з рабства да свабоды, з выракання Бога да адноўленых праз запавет адносін паміж Богам і чалавекам. На ізраільскіх сталах знаходзіўся баранак, забіты дзеля ахвяры. Яго крывёй абмазвалі дзверы на знак паяднання. Выбраны народ спажываў пасхальныя стравы ў гатоўнасці да падарожжа, стоячы з трысцінай вандроўніка ў руцэ. Елі незаквашаны хлеб і пілі горкае зеле на знак горычы няволі. Сённяшні вечар Вялікага чацвярга з'яўляецца працягам старазапаведнага пасхальнага піру, які Христос узбагаціў вячэрніку. Праз Езуса Ян Хрысціцель кажа, як пра баранка Божага, які адпускае грахі свету. Збаўца прыйшоў, каб ахвяравацца за нас, каб паяднаць нас са сваім айцом. Ён знішчыў уладу шатана над светам. Новы Ізраэль – Божы народ, а таму мы ўсе адкідваем няволю граху не дзеля нейкай іншай зямлі, але дзеля валадарства Божага, якога валадаром з'яўляецца Бог. Гэты змест кіруе сённяшняй літургіяй у трох матывах: ва ўстанаўленні Еўхарыстыі, у асвячэнні выбраных праз сакрамент святарства, у закліку да сапраўднай любові падмацаваным момантам мыцця ног вучням. Збіраючыся ў сённяшні вечар вакол Хрыста Пана, як вучні на апошняй вячэры, будзем удзельнічаць у тых самых здарэннях. Езус запрашае нас да супольнага стала, возьме хлеб і віно і пераменіць іх у сваё цела і кроў, каб быць для нас спажывай. Робіць гэта ўсё з любові да нас. Будзем жа старацца, каб удзел у гэтай ахвяры новага і вечнага баранка адарыў нас сілай і ласкай на пераход з валадарства цемры да валадарства Божага Сына. Таму ў радаснай паставе, удзячнасці удзельнічаем у святой імшы і прымаем святую камунію. Няхай нашыя дамы прыпамінаюць вячэрнік, у якім Хрыстус маліўся за вучняў, служыў ім і паказаў самую вялікую любоў.
Духа Святого. Пан з вами. Сьогодні на імші урочистій ми узгадуємо, як Христос на апошню вечеру усіх апостолів собрав. Доручив їм дар коштовний, хліб узяв і келих повний, і віно кров'ю стало, хліб Христовим тілом став. І апостол от гэту святарами дав для свету, каб яны усім людям несли найсвятейший хлеб з небес. Сёння ж святароў мы маем, і праз вас Христа прымаем, і праз вас мы верым шчыра, што наш збаўца ўваскрос. Мы вам дзякуем за тое, што нясеце дар спакою, што праз вас на Еўхарыстыі прамаўляе сам Христос. Сегодня Великий Четверг. В этот день Иисус Христос установил сакраменты Евхаристии, а также святарства. Поэтому от лица министрантов и кандидатов хотим поздравить вас, ксензы, диакон, а также наши клирики, хотим поздравить вас с вашим праздником. Благодарим вас за то, что откликнулись на заклик Христа. Также благодарим вас, ксензы, за каждую исповедь, проповедь, а также отправленную святую мшу. Пусть Господь Бог благословляет и направляет вас на вашем пути, а также одарит вас теми дарами, которые нужны вам в вашем служении. Поздравляем! Czcigodni księże, 2000 lat temu, u Wielki Czwartek, Pan Jezus swoim apostolom powierzył siebie, swoje ciało i krew w Eucharystii. Wy dzisiaj pełnicie im powierzoną posługę. Dlatego dziękujemy Panu Bogu za was i wam za Boga, którego dajecie nam w komunii, w którym jednajecie nas spowiedzi i którego nam miłość głoście. Niech Chrystus będzie nagrodą za wasza ofiarna posługa w naszej parafii. Bóg zapłać. Słów promieniem, żarem ducha, trudem pracy, myśli rąk, Ojcze drogi, dobroć, pokój, złote ziarno rzucasz w krąg. Kochasz ludzi najserdeczniej, służysz jak rodzony brat, niesiesz wiarę, dobrać Boga w zasmucony grzechem świat. By człowieka uratować, Ty swą drogę wybrał sam dla zbawienia grzesznych ludzi, dla Chrystusa wieczny chwał. O kapłanie, drogi, wierny, Ty z miłości w każdym z nas. Ojcze, przyjmij proszę Ciebie niski poklon w 1000
1000 раз. Дорогие наши капланы, самые дорогие, от ім'я усіх тут присутних хочу вас повіншувати. І хочу пожадати усіх потрібних Божих ласків. І маємо надію, коли jeszcze Пан серед нас вибирає. Обраные Богом капланы, суляч між небом і землею, наладжувати одинство посланы між Богом і грешною душою. Одинство, як зброя у Пана, як зброя від кламства, війни. Наш Пан есть любов, і в одинстві багатые ми з вишині. Ви хрестите словом, водою, зложивши життя на алтар, праз ваші щирі вусни для нас промовляє сам Пан. Ви вященнього вітрику подих, що й небо завжди нам веє. Ви в теперішнім світі загадка, ми душою праз вас молодеєм. І чому ж гэты свет звонарыўся з ласки Пана шмат розуму мае? Дык чаму ж не задасться питанням, хто капланаў на свет посилає? Наділяє їх серце любов'ю, що офяри щоденно складають. Як за гэта не дякувати Богу, як не дякувати нашим капланам? Дякую, дякую. Дорогие браты и сестры, вялікі дзякуй за гэтыя словы віншаванні у сувязі з гэтым вялікім святам сённяшняга дня. Распачынаем мы вялікі трыдум. Вядома, кожны з нас тут прыйшоў і сабраўся ў гэтай святыні, ведае, што гэта дзень устанаўлення Эўхарыстыі, святарства. Молімся за святароў, віншуем асаблівым чынам, як цяпер святароў. І заўсёды гэтае віншаванне, гэтыя прыемныя, добрыя словы, але кожны святар памятае і павінен памятаць, што гэта і віншаванне, але з другого боку і заахвочванне для таго, каб прынамсі такімі, якімі мы пачулі пра сабе, каб мы такімі прынамсі ў пэўнай ступені былі верна адданыя Богу, каб бачылі Бога ў кожнай асобе, каб, спрабуючы святыя сакраменты не ад свайго імя, памяталі гэта чынем, даносілі людзям дабраню і міласэрнасць і веліч Бога. Дзякуй вялікі за гэтыя словы віншавання. Яны напаўняюць наша сэрца, напэўна, і ўдзячнасцю, але і такой перасцярогай, што ўвесь час кожны святар адчувае, павінен адчуваць, увесь час замала, увесь час у сваім святарскім жыцці трэба больш працаваць на ніве панскай, трэба больш быць верным Богу, трэба больш шукаць Бога ў сваёй асабістай малітве, каб пазней гэтым Богам дзяліцца, каб пазней гэтага Бога кожнаму несці, каб гэтым Богам дзяліцца з глыбіні свайго сэрца. Поэтому вялікі вам дзякуй, і, напэўна, мы прынамсі у пэўнай ступені пастараемся, хоць, можа, не на 100%, можа, на палову ад гэтых прыгожых словаў пастараемся іх рэалізоўваць у сваім святарскім жыцці, памятаць аб іх, ведаць, што вы і наш святы касцёл, вернікі нашы, спадзяюцца і маюць права, каб з імі жылі, маліліся, працавалі святыя святары. Магчыма, гэта не мы яшчэ, але мы разам з вамі да гэтай святасці ідзем, змагаемся са сваімі слабасцямі, просім Бога, каб Ён праз нас прамаўляў, каб Ён, нягледзячы на нашы слабасці, нават грахі, каб ўсё ж такі аблічча святара было праяўленнем, каб праз гэта аблічча мы бачылі жывога, вернага Бога, які нас збаўляе. Вялікі вам за гэта дзякуй. Распачнем мы з гэтых віншаванняў гэтую найсвяцейшую Эўхарыстыю, якую мы прагнем справаваць у розных інтэнцыях, але асаблівым чынам хацеў бы, каб адзін са святароў справаваў гэтую найсвяцейшую ахвяру. У інтэнцыі ўсіх святароў, сясцёр законных, у інтэнцыі ўсіх
семінарыстаў, клерыкаў, якія паходзяць з нашай парафіяльнай супольнасці. Вялікая колькасць, мы маем права ганарыцца гэтым, вялікая колькасць святароў з нашай парафіі, з лідскай фарнай парафіі працуе ў розных кутках Беларусі, не толькі. Вялікая колькасць святароў прапаведуе Божае Слово, вялікая колькасць сясцёр законных таксама паходзіць з нашай парафіі, нават не заўсёды мы ведаем, бо яны падчас урачыстасцяў рэдка тут паяўляюцца, але калі наступаюць пэўныя летнія месяцы, заўсёды ў лаўках можна спаткаць тую чи іншую сястру законную, якая родам з нашай парафіі, якая прыязджае на канікулы наведваць сваіх бацькоў, блізкіх. Мы іх не бачым, але яны таксама сваю місію Божую, дзелячыся гэтай верай, якую атрымалі ў гэтай супольнасці, ў гэтай парафіі, нясуць там, дзе Бог іх пасылае. Некаторыя з іх працуюць вельмі далёка ад Беларусі, нават ад нашай краіны, ад нашай парафіі. Аднак годна і з такім гонарам у сэрцы, напэўна, спаўняюць сваю місію, прадаўжаюць дзяліцца той верай, якая жыве і трывае ў лідскай фары. Пагэтаму адзін святар са святароў у духу удзячнасці да ўсіх тых нашых, хто з гэтай парафіі выйшаў, будзе справаваць гэтую найсвяцейшую ахвяру. Другі за святароў прагне гэтую найсвяцейшую ахвяру скласці за памерлых святароў нашай парафіі, якія працавалі таксама тут, у гэтай супольнасці. Ужо ў гэтым годзе мы будзем святкаваць, успамінаць на самай справе для сябе 30 год пасля смерці ксяндза Станіслава Каласанты-Роіка. 30 год, як яго ўжо няма, ўжо паступова менш і менш становіцца тых, хто яго помніць, хто з ім працаваў, хто быў. Ягоныя парафіяне, з кім ён тут праз гады маліўся, таксама, як і ён, паступова адходзіць, але яшчэ ёсць, і варта нам памятаць. Варта дзяліцца ўспамінам пра гэтага святара, які шмат часу свайго жыцця, шмат гадоў свайго жыцця прысвяціў для гэтай супольнасці парафіяльнай. Можа, дзякуючы яму і тым ягоным парафіянам, парафіянам ягонага часу, і мы маем магчымасць сёння тут з вамі стаяць і разважаць аб таямніцы Эўхарыстыі, святарства, тут прыступаць да споведзі. Яны захавалі гэты касцёл і моцнай верай сваёй, але фізічна проста тут былі. Калі розныя спробы былі знішчыць гэтую святыню, яны з яе не выходзілі. Ксёндз Роік, парафіяне, які разам з ім трывалі. Але перад ім таксама было вялікая колькасць тых святароў, можа, імёны якіх мы не ведаем, якія былі тут, працавалі, адпраўлялі святую Эўхарыстыю. Няхай добры Бог і выслухае нашу малітву і адудзячыцца ім за тое, што яны былі вернымі слугамі святога касцёла тут, у лідскай фары. І за іх таксама сёння ўспомнім і асаблівым чынам памолімся. Андрэй падчас гэтай Эўхарыстыі памоліцца за памерлага Ленго Віктара ў 30-м дню пасля яго смерці, аб супакоі вечным для яго просячы. А я гэтую найсвяцейшую ахвяру прагну адправіць за аднаго са сваіх братоў, святароў, які знаходзіцца ў патрэбе, за якога трэба маліцца, і сёння пра яго таксама будзем памятаць і добраму Богу свае малітвы за яго узносіць. Гэтымі словамі, з такім настаўленнем распачнем мы гэтую нашу літургію святога пасхальнага трыдуум з Вялікага чацвярга. Прыгатаваў я вось пэўны уступ на сённяшняй святой літургіі. За хвіліну яго вам прачытаю, раз я ўжо мучыўся і рыхтаваў. Толькі хачу зазначыць, што сёння мы разам будзем маліцца праз гэтыя ўсе 3 дні нашымі святарамі, якія на гэтыя 3 дні будуць належаць да нашай супольнасці парафіяльнай. Асаблівым чынам вітаем нашай парафіі ксяндза доктара Андрэя Скамарушка. Мы ведаем яго як нашага вікарыя, але ўжо так нельга гаварыць, бо ён прэфект нашай вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні, прафесар, выкладчык. Вітаем яго сардэчна і праз гэтыя 3 пасхальныя дні. Разам з ім будзем сёння Бога пазнаваць і адкрываць у Васкрослага. Асаблівым чынам таксама вітаем ксяндза Андрэя Юхніка,
нашага земляка, які паходзіць з нашага горада, які актуальна з'яўляецца студэнтам папескага універсітэта Святого Крыжа у Рыме, які можа амаль штодня бачыць рымскага пантыфіка, маліцца ў базіліцы Святого Петра, рыхтаваць, пазнаваць кананічнае права, каб пазней, вярнуўшыся нас гэтай мудрасці, навучаць яго, сардэчна вітаем і цешымся, што разам з намі будзе маліцца нашага ксяндза Дмітрыя, малец добра вядомага нам святара, з якім мы тут працуем. Сардэчна вітаю і нашага ксяндза д'якана Марціна, Лудзіч Марціна, які ось ужо праз паўгода разам з намі трывае, які, магчыма, як нам Бог дазволіць, праз некаторы час ужо неўзабаве будзе рыхтавацца да святарскіх пасведчанняў. Варта за яго ўзнесці свае малітвы, прасіць Бога, каб распачаў сваю святарскую дарогу. Ён фактычна ўжо распачаў разам з намі ў Лідскай фары, каб і так прадаўжалася далей, каб і тут жа ў іншым месцы, дзе Бог паставіць, ён быў верным слугою свайго Пана. Усіх святароў сардэчна вітаю, сясцёр законных, нашых сясцёр, якія з намі супольна моляцца, магчыма, хтосьці яшчэ у касцёле ёсць. Разам праз гэтыя дні вас, дарагія браты і сёстры, вітаю праз пасхальны трыдум. У касцёле не бывае выпадковых людзей. Той, хто зашоў, каб нейкую справу вырашыць, там нейкія рэчы яшчэ залатвіць. Не, праз гэтыя 3 дні заўсёды быў перакананы, што у святым касцёле збіраюцца тыя, каму гэта вельмі патрэбна. Тыя, якія моляцца, суправаджаюць Хрыста ў ягоную цямніцу, ідуць разам з ім крыжовым шляхам, перажываюць момант гэтай ночы ў васкрасення. Вітаю вас сардэчна і дзякую вам, што разам з вамі мы можам тут трываць і маліцца у інтэнцыі і ад імя ўсёй нашай супольнасці. Многія з нас сёння не могуць сюды прыйсці, таму што, магчыма, яшчэ не сазрела іхнае сэрца, магчыма, таму што працуюць, часу не маюць. Але мы за іх таксама ўзнесем гэтыя нашыя просьбы. Мы папросім, каб Божае святло праз гэтыя 3 дні і ў іхных сэрцах абуджалася. Магчыма, нас тады стане тут. І ўжо напрыканцы гэтага 3-го дня на пасхальную вігілію стане нас больш. Няхай так станецца, няхай добры Бог гэтую ласку нам учыніць. І давайте выслухаем гэтыя нашы уступ да святой мшы, на якім касцёл кажа. Стаім мы на парозе святога пасхальнага трыдума, літургія вялікага чацвярга і мшой вячэры Пана. Пачынаем мы святкаванне Пасхі. Вялікі чацвер, успамін устанаўлення Найсвяцейшай Еўхарыстыі, а разам з ёю сакраменту святарства, дзякуючы якому Еўхарыстыя можа здзяйсняцца няспынна і ўсюды. Пан Езус устанавіў гэты сакрамент у вячэрніку падчас апошняй вячэры. У гэты святы вечар даў нам таксама новы запавет любові, які паказвае сутнасць хрысціянства на практыцы, а адначасова з'яўляецца умовай належнага і плённага карыстання сакраментальных дароў вячэрніка, святой камуніі і святарства. У кожнай Еўхарыстыі аб'яўляецца ўся Хрыстовая Пасха. Пан Езус у вялікі чацвер сакраментальна аб'явіў тое, што мела адбыцца толькі на наступны дзень і ў наступныя дні ягоную муку, смерць, слаўнае ўваскрасенне і спасланне Духа Святога. Пэўным чынам аб'явіў у Еўхарыстыі сваё канчатковае прыйсце на канцы часоў, калі прыйдзе ў целе сваім і крыві сваёй, так як прыходзіць цяпер, хоць тады ўжо не будзе заслоны знакаў, і мы убачым яго такім, якім ён ёсць. Сёння, калі пачынаем святкаванне Пасхі, звернем увагу, каму Хрыстус даверыў гэтыя невымоўныя дары. Ён даверыў іх касцёлу, сваёй умілаванай нявесце. Дык ідзе пра любоў нявесты татальную, у якой Христос усяго сябе складае ў дар сваё цела, аддадзенае за жыццё свету. Ніхто не можа ведаць, да якой ступені Христус нас полюбіў, скажа святы Тамаш з Аквіну. Бяром гэта сабе на сэрцы, памятаючы, што і мы ёсць часцінкай касцёла, умілаванай нявесты Хрыста. Праз нас тут мова, дзеля нас Христос памёр, уваскрос і аб'яўляў сваю ахвяру на алтарах усяго свету.
Єднаємося духовно за Отцом Святим, біскупом нашим Владимиром, біскупами, святарами і усіми віруючими во всім світі, які сьогодні збираються у базиліках, костелах, каплицах, каб здійснять найсвятейшую ахвяру. Усюди об'являється гэта одна таємниця, і усюди присутний той самий Христос, який з любові віддає себе чоловіку і притягує його до себе. Пасхальная таємниця Христа, объявленная в Евхаристии, это вершина объявления любови, это найпригожейшее промовление Бога до человека, это полное, якое ж доверливое доручение себе Бога человеку. Сегодня Бог доручает нам, себе в наши руки. Сегодня Бог хочет, как мы в полной ступени им керовали, как мы в полной ступени брали его в наши руки и в наше сердце. І несли там, де Він потрібний для нашого збавлення. Нехай наша молитва таким актом, таким прихожим моментом, глибоким стане. Об гэтым доброго Пана тепер попросим. Тепер, как мы могли эту ахвяру Пана скласти годно, визнає перед Ним нашу грешність. Сповідаюсь Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что згрешил я вельми, духом, словом, вчинком и законом. Моя вина, моя вельми великая вина. А прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, всіх ангелов святых, помолиться за меня, Пана. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вершині Богу, а на землі слава людям доброї волі. Молимся. Боже, ми ушановуємо найсвятішую вечеру, подчас якої Твой однородний Син, перед тим, як отдать себе на смерть, покинув костелу новую вечную ахвяру, и по силах своей любови просим Тебе, дай нам з гэтай вялікай таямницы черпать полноту життя и любови, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные.
Читання книги Заходу. У тыя дні сказаў пан Маісею і Аарону ў зямлі егіпецкай: месяц гэты няхай будзе ў вас пачаткам месяцаў. Ён для вас будзе першым сярод месяцаў года. Звярніцеся да ўсёй грамады Ізраіля і скажыце: у 10-й дзень гэтага месяца няхай возьме сабе кожны ягня для сваёй сям'і, ягня для дому. Калі ж сям'я будзе малая, каб з'есці ягня, то няхай разам з бліжэйшым да яго дому суседам возьме ягня паводле колькасці людзей. На кожнага столькі, колькі можа з'есці, разлічыце гэтае ягня. Ягня павінна быць без заганаў, самец, аднагадовы. Выбраць можаце яго ягнят або казляня. І будзе яно ў вас да 14-го дня гэтага месяца. А пасля ўся грамада Ізраіля зарэжа яго на змярканні і возьмуць ягоную кроў, і пазначаць ёй вушакі і бэльку над дзвярамі ў дамах, дзе будуць есці яго. Няхай у гэтую ноч з'ядуць мяса ягонае, спечанае на агні, будуць есці яго з праснакамі і горкімі травамі. Так будзеце есці яго, сцёганы вашыя будуць апаясаныя, сандалі на нагах вашых і кіі ваш у руках вашых. Есці будзеце паспешліва, бо гэта Пасха Пана. У гэтую ноч я прайду па зямлі егіпецкай і заб'ю кожнага першынца ў зямлі егіпецкай, ад чалавека аж да жывёлы, і ўчыню суд над усімі багамі Егіпта. Я Пан, і будзе кроў знакам на вашых дамах, дзе вы будзеце. І калі я ўбачу кроў, абніму вас, і не будзе сярод вас згубнага мору, калі я буду караць зямлю егіпецкую. І дзень гэты будзе для вас на ўспамін, і будзеце святкаваць яго, як свята Пана, праз усе пакаленні вашыя. Паводле вечнага загаду будзеце святкаваць яго. Гэта Слово Божае. Келіх запавету, гэта кроў збаўцы. Келіх запавету, гэта кроў збаўцы. Чым адзячу я Пану за ўсе дабрадзействы яго для мяне. Келіх збаўлення узніму і буду заклікаць імя Пана. Келіх запавету, гэта кроў збаўцы. Каштоўная ў вачах Пана смерць яго святых. Я слуга твой, сын слугі тваёй, ты разорваў мае кайданы. Келіх запавету, гэта кроў збаўцы. Я принесу табе ахвяру хвалы і буду закликать імя Пана. Виконаю свої обіцянні для Пана перед усім його народом. Келіх запавету, гэта кроў збаўцы. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, я прыняў ад Пана тое, што і вам перадаў, што Пан Езус у тую ноч, у якую быў выданы, узяў хлеб, падзякаваў, паламаў і сказаў: гэта цела маё, якое за вас будзе выдана. Гэта чыніце на маю памяць. Таксама узяў пасля вячэры келіх і сказаў: гэта ёсць келіх новага запавету ў крыві маёй. Кожны раз, калі яго будзеце піць, чыніце гэта на маю памяць. Кожны раз, калі будзеце есці гэты хлеб і піць гэтага келіха, абвяшчайце смерць Пана, пакуль ён не прыйдзе. Гэта Слово Божае. Хвала Табе, Валадар вяков, хвала Табе,
Читание Святого Евангелия поводле Яна. Перад святам Пасхі Езус, ведаючы, што прыйшла гадзіна ягоная перайсці ад гэтага свету да Айца, полюбіўшы сваіх у свеце, да рэшты іх полюбіў. І падчас вячэры, калі д'ябал ужо схіліў сэрца Юды Сымона Іскарыёта, каб выдаць яго, Езус, ведаючы, што Айцец усё аддаў у рукі ягоныя, і што ён выйшаў ад Бога і да Бога ідзе, устаў з-за стала, скінуў верхнюю вопратку і, ўзяўшы палатно, падперазаўся. Потым наліў вады ў місу і пачаў абмываць ногі вучням і выціраць палатном, якім быў падпярэзаны. Падышоў да Сымона Пятра. Той сказаў яму: «Пане, ты хочаш абмыць мне ногі?» Езус адказаў яму: «Тое, што я раблю, ты цяпер не разумееш, але зразумееш пасля». Сказаў яму Пётр: не абмыеш ніколі маіх ног». Езус адказаў яму: «Калі не абмыю цябе, не будзеш мець удзелу са мною». Сымон Пётр кажа яму: «Пане, не толькі ногі, але і рукі і галаву». Сказаў яму Езус: «Абмытаму трэба толькі ногі абмыць, бо ўвесь чысты. І вы чыстыя, але не ўсе». Бо ведаў, хто выдасць яго. Таму і сказаў: «Не ўсе вы чыстыя». А калі абмыў ім ногі, апрануў вопратку сваю і зноў сеў за стол і сказаў ім: «Ці разумееце, што я зрабіў вам? Вы мяне называеце настаўнікам і панам, і добра кажаце, бо я ім ёсць. Калі ж я, пан і настаўнік, абмыў вам ногі, то і вы павінны абмываць ногі адзін аднаму. Я даў вам прыклад, каб і вы рабілі, як я зрабіў вам». Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, что такое сапраўдная любоў? Ці гэта толькі пачуццё, якое прыходзіць і сыходзіць? Можа, гэта ўзрушэнне, якое лёгка з'яўляецца і яшчэ лягчэй знікае? Можа, гэта слова, якое мы ўмеем прыгожа вымавіць, але цяжэй яго ўвасобіць у жыццё? Пра тое, што такое любоў, мы будзем разважаць на працягу гэтага трыдума. Сёння, заўтра, субота. Будзем разважаць, што такое любоў да канца. Любоў, якую Бог праявіў да чалавецтва. Сёння ў Вялікі чацвер адказ на што такое любоў не з'яўляецца тэорыяй. Это конкретность, это жест, это учинок. Езус устае со стола, здымае вопратку, перапавязваецца ручніком, становіцца на калені перад вучнямі і пачынае ім мыць ногі. Дарагія, уявіце сабе, Бог становіцца на калені перад чалавекам. Пан становіцца слугою. Той, хто ёсць месіяй, нахіляецца над брудам чалавечых ног. І ў гэтым жэсце адкрываецца праўда пра любоў. Любоў — гэта не словы. Любоў — гэта служэнне. Любоў — гэта пакора, гэта здольнасць сысці з п'едэстала уласнага «я» і стаць на калені перад іншым чалавекам. Мы бачым, як Пётр бунтуецца, як кажа, што ніколі ты не будзеш мне мыць маіх ног. Чаму Пётр так кажа? Бо цяжка прыняць такую любоў. Цяжка пагадзіцца на Бога, які настолькі пакорны. Езус адказвае яму: «Калі я не умыю цябе, не будзеш мець удзелу са мною». Як быццам Езус хацеў сказаць Пятру: «Калі ты не дазволіш мне любіць цябе, ты сам ніколі не навучышся любіць». Любоў Езуса незручная, яна каштуе.
Яна вядзе праз крыж заўсёды, бо сапраўдная любоў заўсёды звязана з ахвярай. Любоў гатовая да цярпення, да пераадолення сябе і да дару уласнага жыцця. Няма любові без пераступлення праз самога сябе, без памірання для уласнага эгоізму. І менавіта гэтаму вучыць нас сёння Езус. Любоў – гэта аддаць сябе, не крыху, не на хвілінку, аддаць сябе да канца. Вялікі чацвер Езус паказвае нам новую запаведь, дае нам новую запаведь, кажа: «Любіце адзін аднаго, як я вас палюбіў». І абмыванне ног – гэта не толькі жэст пакоры, гэта канкрэтная школа любові, любові, якая становіцца служэннем, служэннем другому чалавеку, у сваіх дамах, у сем'ях, у працы, у супольнасці, адносна бліжэйшых, адносна хворых, слабых, патрабуючых. Дарагія, мы добра ведаем, што такое любоў. Што, калі не любоў, праяўленне любові, калі ты даглядаеш свайго старога бацьку, маці, сваю хворую жонку або мужа? Што, калі не любоў, калі бацькі церпяць за сваіх дзяцей па розных прычынах і днямі і начамі, стоячы на каленях на малітве аб іх навяртанні? Што, калі не любоў, калі чалавек нават ноччу гатовы ўстаць і ехаць, дапамагаць свайму сябру, бо той знаходзіцца ў патрэбе, патрабуе дапамогі? Што, калі не любоў, калі хтосьці патаемна моліцца адзін за аднаго? У тым самым вячэрніку Езус дае яшчэ нешта большае, дае эўхарыстыю, не толькі становіцца на калені перад чалавекам, але аддае самога сябе. Гэта цела маё, гэта кроў мая. Гэта значыць, я ёсць для цябе, чалавек. Я хачу быць тваёй ежай, тваёй сілай і тваім жыццём. Таму эўхарыстыя – гэта найглыбейшае выражэнне гэтай любові, якая не спыняецца толькі на жэсце, становіцца поўным дарам сябе. Дарагія, падчас адной з войнаў група салдат трапіла ў засаду, загінула, і адзін з іх, цяжка паранены, яшчэ жыў некаторы час. Ён намачыў галінку у сваёй крыві і на лісце напісаў: «Да пабачэння, мама, я люблю цябе». Пазней таварышы знайшлі гэты ліст, гэтае пасланне і даслалі да яго маці. Яна захоўвала яго да канца свайго жыцця, як найдаражэйшую памяць. Быццам у гэтай крыві бачыла самога сына. Дарагія, гэта эўхарысты, гэта не толькі падабенства таго, што зрабіў Хрыстос. Напярэдадні сваёй смерці ён пакінуў касцёлу памяць, напісаную уласнай крывёю. Сваё цела і кроў, самога сябе, устанавіў эўхарыстыі, каб быць ежай і жыццём для ўсіх, хто прагне Бога. Тую ноч пан Езус, калі быў выдадзены, у тую ноч, калі чалавечая нянавісць рыхтавала яму прысуд і крыж, ён пакінуў людзям найвялікшы доказ сваёй любові. Ось апошняе жаданне Езуса. Чыніце на маю памяць. Якая дзівосная помста Бога, помста ў косе. Людзі рыхтуюць яму цярновы вянок, цвікі і крыж, а ён рыхтуе вячэру са свайго цела і крыві. Людзі рыхтуюць яму смерць, а ён рыхтуе людзям вечнае жыццё. Людзі прыносяць яму нянавісць і знішчэнне, а ён прыносіць ім любоў і сваё прабачэнне. Другая праўда, якую мы сёння адкрываем у вячэрніку, гэта святарства. Падчас апошняй вячэры Езус звяртаецца да апосталаў і наказвае ім: «Гэта чыніце на маю памяць». У гэтых словах касцёл бачыць устанаўленне сакраменту святарства. Апосталы атрымліваюць удзел у яго місіі, каб здзяйсняць эўхарыстыю і весці Божы народ. Яны будуць працягваць тое, што Езус распачаў. Яны павінны мыць ногі, гэта значыць служыць з пакораю і любоўю, паводле прыкладу Хрыста, а таксама ламаць хлеб, кормячы вернікаў целам Хрыстовым. Таму Вялікі чацвер – гэта таксама дзень, калі мы глядзім на тых, хто, пачуўшы голас паклікання,
выбраў святарства. Паспрабуем уявіць сабе свет без святароў, хрысціянскі свет. Свет без Эўхарыстыі, свет без споведзі. І хацелі б мы жыць у такім свеце. Ці мы былі б яшчэ касцёлам? Ведаеце, адзін біскуп узгадваў незвычайную падзею, калі пасля гадоў пераследу ён кансекраваў пэўнай мясцовасці касцёл, і людзі з вялікай радасцю рыхтавалі святыню да гэтай урачыстасці. І адным з прыгожых момантаў было запаленне вечнай лампады, вечнай лямпкі, тая, якая ўказвае на тое, што ў касцёле ёсць Хрыстус, найсвяцейшы сакрамент. І той жа самы біскуп узгадаў іншае, што было яшчэ больш кранальным сведчаннем. Ён пісаў, што былі выпадкі, калі на пахаванне святара, святар памёр, пасля прыняцця святой камуніі гэтую вечную лямпку тушылі, бо ўжо не было нікога, хто мог бы цэлебраваць святую імшу. Не было святара. І ў гэты момант раздаваўся гучны плач людзей, якія разумелі, што значыць застацца без Езуса ў сакраментах. Дарагія, мы сёння не павінны тушыць вечную лямпку. Езус прысутны, ёсць святары сярод нас. І гэта яшчэ адна нагода, каб дзякаваць Богу, што не пакідае нас, што мы маем магчымасць удзельнічаць у святой імшы, спавядацца, што можа святар прыехаць да нашых хворых, можа пахаваць, можа пашлюбаваць. Дарагія, гэта адказнасць таксама для кожнага святара, быць такім, якім вы хочаце, каб мы былі. Але як казаў святы Ян Марыя Віяней, што няма дрэнных святароў. Ёсць толькі святары, за якіх ніхто не моліцца. Таму ў гэты вечар мы просім вас аб малітве за нас. Вялікі чацвер адкрывае святы пасхальны трыдум. Тая самая любоў, якую мы бачым у вячэрніку, вядзе Езуса ў аліўны сад, вядзе яго на крыж Вялікай Пятніцы, да святла ў Васкрасення. Эўхарыстыя, святарства і запаведь любові. Гэта адзіны дар, любоў Бога, якая аддае сябе да канца. Браты і сёстры, Вялікі чацвер дае нам адзін вельмі канкрэтны урок. Урок аб тым, што любоў – гэта не словы, гэта не тэорыя. Любоў – гэта заўсёды ўчынак. Гэта стаць на калені перад іншым чалавекам. Гэта прыбіць свой уласны эгаізм. Гэта памерсці для сябе. Гэта аддаць усяго сябе таму, каго ты любіш. Езус палюбіў нас да канца. Да канца гэта значыць без межаў, без умоў, без адступлення. Сёння Езус, той самы, стаіць перад намі і кажа: «Любі, як я палюбіў цябе». Дарагія, стаючы сёння разам з Езусам у вячэрніку, мы бачым любоў, якая не спыняецца на словах, становіцца дарам, ціхім, пакорным, поўным. І гэтая любоў, якая схіляецца да ног чалавека, якая застаецца ў кавалку хлеба, гэта любоў, якая заўтра ўзыдзе на крыж. Няхай гэтая таямніца не застанецца толькі ўспамінам, няхай яна стане нашым жыццём. Бо Эўхарыстыя – гэта не толькі прысутнасць Хрыста, гэта заклік любіць так, як Ён, да канца, без умоваў і без страху. Пойдзем жа, дарагія, з гэтай вячэры не толькі накормленыя, пойдзем перамененыя. І няхай у нашых сэрцах застанецца Яго любоў, а ў нашых учынках Яго пакора і служэнне. І калі свет будзе шукаць Бога, няхай знойдзе Яго ў нас. Амен. Да Бога, які праз крыжовую ахвяру свайго Сына жадае, каб мы прыносілі ў ахвяру саміх сябе, узнясём нашы пакорныя просьбы.
Молімся за Божий касцёл, каб ён збіраў чалавецтва за супольным эўхарыстычным сталом. Цябе просім. Молімся за святого Айца, каб Пан Бог даў яму ласку вернага служэння Божаму народу. Цябе просім. Молімся за ўдзельнікаў рэлігійных рухаў, каб яны клапаціліся аб распаўсюджванні добрай навіны ў сучасным свеце. Цябе просім. Молімся за святароў, за семінарыстаў, за сёстраў законных, якія паходзяць з нашай супольнасці, просячы аб дары Божага благаславенства, каб былі праўдзівымі сведкамі ўваскрослага Хрыста, там, дзе Ён іх паставіў у служэнні. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, асаблівым чынам, за ўсіх памерлых святароў, якія калісьці працавалі ў нашай парафіяльнай супольнасці, за Ленго Віктара, за ўсіх нашых блізкіх памерлых. Няхай добры Пан прыме іх у сваё нябеснае валадарства. Цябе просім. Молімся за тых святароў, якія найбольш патрабуюць нашай малітвы, дапамогі, духоўнай апекі, падтрымкі. Няхай адчуюць нашу блізкасць і дапамогу і нашу малітву за іх. Цябе просім. Божа, дзякуючы Табе за найсвяцейшы дар адкуплення, які аднаўляецца ў кожнай святой імшы, просім адарыць нас сваёй ласкай, каб мы годна ўдзельнічалі ў гэтай збаўчай таямніцы. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Пан Бог, Отец Всемогутный. Нехай корыстна и всяку костелу святому. Пане наш Боже, да поможи нам годно удельничать в этих святых таямницах, бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзяйсняецца справа нашага адкуплення праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами. Уговору серце, узносим на Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ольча, всемагутны, вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён сапраўдны і вечны святар, устанавіў абрад няспыннай ахвяры і першы сябе самога прынёс Табе як ахвяру збаўлення, а нам наказаў складаць яе на ўспамін аб сабе. Яго цела за нас ахвяраванае, гэта духоўны пасілак, які нас умацоўвае, а кроў за нас пралітая, гэта духоўны напой, які нас ачышчае.
Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вершинах, благословенный, кто приходит в имя Пана, осанна на вершинах. Милостивый Отче, покорно просим и молим Тебе, праз Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, как принял и благословил гэтые дары, гэтые приношения, гэтую святую и беззаганную ахвяру. Складаем ее Тебе, найперш за Твой святый католицкий костел. Будь ласкавы адорваць супакоем, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце разам са слугою Тваім, папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсімі, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую і апостольскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх і пра ўсіх тут прысутных, веруя данасць, якіх Ты ведаеш. За іх мы просім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзейнае збаўленне і ратаванне, узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. В еднасці з усім касцёлам на свяцейшы дзень, калі Пан наш Езус Христус быў аддадзены за нас, найперш з пашанаю успамінаем благаслаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Христа, а таксама святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны, святых апосталаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Павла, Андрэя, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Філіпа, Барталамея, Мацвея, Симона і Тадеуша, Ліна, Клета, Клімента, Сікста, Карнелія, Кіпрыяна, Лаўрэнція, Хрызагона, Яна і Павла, Косму і Дам'яна, і ўсіх святых Тваіх. Праз іх заслугі і малітвы няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Пане ласкава, прымі просім гэтую ахвяру ад нас Тваіх слугаў і ад усёй сям'і Тваёй. Складаем яе Табе на ўспамін таго дня, калі наш Пан Езус Христус наказаў вучням сваім здзейсняць таямніцы свайго цела і крыві. Захавай дні нашы ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Тваіх выбраных. Просім Цябе, Пане Божа, моцай свайго благаслаўлення свяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалаю і мілаю Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Христа. Напярэдадні мукі, дзеля збаўлення нашага і ўсіх людзей. Гэта значыць, сёння Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняў вочы на неба, да Цябе, Бога свайго Айца Усемагутнага, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачасны келіх
у свае святыя і дастойныя рукі. Зноў табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, мы слуги Твои, и Твой люд святы, успоминаючи благословленную мукою у воскресенье, а так само хвалебное у неба ушествие Иисуса Христа, Сына Твоего Пана нашего, складаем наисвятейшей величи Твоей, с Твоих даров и щедротов, ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святый життя вечного и келих вечного збавлення. Узглянь на яе милостиво и спогадно, и ласкаво прими яе, як принял дары праведного слуги Твоего Авеля, ахвяру патриарха нашего Авраама и святую да беззаганную ахвяру, якую принес Тебе наивысшейший святар Твой Мельхизедек. Покорно просим Тебе, всемогутный Боже, загадай своему святому анёлу занести эту ахвяру на Твой небесный алтарь, продавліча Твоей боской величи, каб заўсёды ўсе мы, якія удзельнічаем в этой ахвяры алтара и прымаем наисвятейшее тело и кровь Сына Твоего, атрымали щедрое небесное благословление и ласку. Праз Христа, Пана нашего. Памятай, Пане, так само про слугаў Твоих, якія адышлі перед нами со знаком веры и спяць у спокоі. Просим Тебе, Пане, дай им и усім, хто спачувае ў Христе, прабываць у месцы суцяшэння, святла и супакою. Так само и нам, грэшным слугам Твоим, якія спадзяюцца на вялікую милосердность Твою, будь ласкавы дать уделу едности с Твоими святыми апостолами и мучениками, с Яном, Стефаном, Матеем, Барнабом, Игнацием, Александром, Марцелином, Петром, Фелицитой, Перпетуей, Агатой, Люцией, Агнешкой, Цицилией, Анастасией и всеми святыми Твоими. Увяди, просим, и нас, их супольность, не дзеля наших заслугаў, але дзякуючы Твоему прабачэнню. Праз Христа, Пана нашего, праз якога Ты, Боже, все гэтыя доброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш и благословляешь и нам их, и нас ими наделяешь. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся, Дайца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего каждодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем и
Просім Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя от граху и захаваныя ад усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И радайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Тебе, Боже, жив, Тройца єдиний правдивий, беженцо всё вяри, Боже,
Усемагутны Божа, ученикам мы, у часовым житті умацаваныя вячэрай Твайго Сына, заслужили стаць удзельнікамі Яго нябеснай гасціны, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Дорогие браты и сестры, поступово заканчивается наша литургия Великого Четверга. Хотел бы всем подяковать за дар супольной молитвы. Разом мы спатканне, пасхальное спатканне распачали, якое будет трываць праз гэтыя тры, як жа вельмі важныя дні ў гісторыі нашага збаўлення. Заўтра таксама нас чакае літургія адарацыі, літургія Великай Пятніцы, дзе цэнтральным момантам будзе з'яўляцца адарацыя Святого Крыжа. Момантам, калі мы пройдзем разам з Христом гэты крыжовы шлях, спаткаемся заўтра па магчымасці у 17:00, распачнем набажэнствам крыжовага шляху, у 18:00 будзе сама літургія, адарацыя Святого Крыжа, падчас якой мы, праслаўляючы крыж Христовы, будзем мець магчымасць класці там гэтыя ўсе нашыя цяжкасці, турботы нашых сэрцаў, праблемы, якія носім, тое, што мы называем нашым крыжом. Няхай, дзякуючы заўтрашняй малітве, гэтыя нашыя крыжы стануць сапраўды лягчэйшымі, няхай мы спазнаем, што Ён іх возьме, Ён іх за сабой панясе. І вядома, у Вялікую суботу, пасхальную суботу, найважнейшую урачыстасць, спаткаемся зноў жа ў гэтай святыні ў 18:00, распачнем літургію Вялікай суботы, літургію святла, калі паступова будзем сабе прыбліжаць і разумець, што ўсё ж такі Христос — гэта той, хто Бог жывы, гэта той, хто перамог смерць. На працягу ўсей Вялікай суботы будзем мець магчымасць прыйсці ў касцёл, пасвяціць нашыя пакармы, пасвяціць тую ежу, якую будзем спажываць на велікодным стале з 8 раніцы до 17:00 уключна, што паўгадзіны будзе адбывацца пасвячэнне гэтай ежы. Сардэчна ўсіх запрашаем. І таксама сёння, пасля таго, як закончыцца наша літургічнае спатканне, пасля перанясення Найсвятейшага сакраменту ў цямніцу, будзе трываць адарацыя Найсвятейшага сакраменту до 21 гадзіны. До 21 гадзіны мы будзем адараваць Хрыста, які па сутнасці будзе знаходзіцца ў вязніцы, ў турме. Месца не найлепшае для праяўлення ласкі Божай, не найлепшае для праяўлення любові і дабрыні, але месца, у якім многія з нас у сэрцы сваім часамі знаходзяцца ў розных залежнасцях, у розных вязніцах. Варта таксама некалькі хвілін прысвяціць гэтай адарацыі, усе цяжкасці свае, усе вязніцы, турмы свайго сэрца Богу там аддаць. Да гэтага таксама сардэчна усіх заахвочваю. Але калі яшчэ таксама сёння, хто мае нейкі цяжар на сваім сэрцы, яшчэ не прыступіў, не здольны быў, не меў такой магчымасці да сакраменту споведзі прыступіць, але знайшоў сабе сілы і веру да канца гэтага набажэнства дастаяць, то сардэчна заахвочваю яшчэ некалькі хвілін цярплівасці. Пасля таго, як закончыцца літургія, святары таксама выйдуць і будзем мець магчымасць прыступіць да споведзі. Сёння, заўтра таксама будзем мець гэтую магчымасць падчас адарацыі Святого Крыжа. Настойліва блізкім сваім перадавайце, хто зацягнуў споведь да апошняга моманту. Няхай у апошні момант, але ўсё ж такі прыйдуць. Заўтра таксама будзем мець гэтую магчымасць спавядаць. Да гэтага таксама ўсіх заахвочваю. Вялікі яшчэ раз усім дзякуй за словы віншаванняў, дзякуй за дар гэтай супольнай малітвы, за дар праслаўлення Хрыста ў Эўхарыстыі, Хрыста, якого ў сэрцы свайго прыняне, за праслаўлення Хрыста ў сакраменце святарства. Вялікі ўсім за гэта дзякуй і заахвочваю надалей трываць, надалей маліцца, надалей. Сённяшняя літургія будзе надзвычай таксама важная, поўная цішыні, поўная не нейкіх такіх вывучаных словаў, поўная такой вось глыбокай цішыні адданасці Бога. Бога, якога сёння арыштуюць, дзякуючы таму, што ягоныя найбліжэйшыя, ягоныя вучні, святары па сутнасці, якіх ён устанавіў, ягоныя вучні вельмі хутка яго здрадзяць, праявяць маладушча.
Але ён у гэты момант не праявіць, не скажа ніводнага слова асуджэння. Адзінае слова – гэта слова любові, адзіны чын – гэта чын любові. Няхай мы сёння пабудзем, дазволім сабе перад Христом, які ў цямніцы будзе знаходзіцца, дазволім яму праявіць, сказаць смела ў сэрцы сваім і нашае малодушие. Напэўна, кожны з нас нейкія моманты меў, перажыў, можа ніхто акрамя нас гэта не ведае. Сёння варта гэта Христу аддаць. Зараз святар перанясе ў працэсіі найсвяцейшы сакрамент да алтара адарацыі у спецыяльна падрыхтаванае месца, якое сімвалізуе цямніцу, дзе быў зняволены Езус пасля арышту ў аліўным садзе. Табернакулюм застанецца пустым і прыадчыненым, а з алтара здымецца абрус, на знак таго, што забралі пана. Хрыстус дазволіў схапіць сябе і арыштаваць. У садзе аліўным аддаў сябе цалкам у рукі людзей, як гэта чыніць сёння, калі дае ўладу перамянення хлеба і віна у сваё цела і кроў праз рукі святароў. Бог становіцца безабаронным, як ціхі і паслухмяны баранак. Будзем яму спадарожнічаць у нашай супольнай малітве і разам праславім Езуса, нашага Пана. Памятаем, што ўспамін Вялікага Чацвярга не можа напаўняць нас смуткам і жахам, але радасцю і ўдзячнасцю. Трываем з Христом, які чакае і рыхтуецца да смерці, але перадусім чакаем Яго ўваскрашэнне, якое з'яўляецца асновай нашай веры, поўнай нашай надзеі, да якой вядзе дарога Божай любові.
Иисуса,